Пачнем з трагічных навінаў. За адзін дзень 26 сакавіка на трасе М1 адбыліся дзве аварыі з загіблымі. Першая з іх здарылася ў Дубровінскім раёне недалёка ад мясцовага казіно. Каля 17:20 тут спынілася фура DAF. Пэўны час яна стаяла на месцы і ў ейны паўпрычэп на хуткасці ўрэзаўся мікрааўтобус, які ехаў з боку Ворчы. Відавочная прычына аварыі, якую называе і аўтаінспекцыя, няўважлівасць 46-гадовага кіроўцы мікрааўтобуса. Мужчына своечасова не заўважыў фуру і не спыніўся. Як бачна на фота і відэа з месца аварыі, удар прыйшоўся ў пасажырскае сядзенне, але гэтага хапіла, каб кіроўца мікрааўтобуса загінуў проста на месцы. Літаральна праз 3 гадзіны на той жа трасе здарылася яшчэ адна аўтакатастрофа, на гэты раз на тэрыторыі Аршанскага раёну. Паводле папярэдняй інфармацыі, 27-гадовы кіроўца легкавога БМВ не справіўся з кіраваннем і выехаў на сустрэчную паласу магістралі. Там ён сутыкнуўся з фурай DAF. Ад легкавіка мала што засталося. Калі не ведаць, што гэта быў БМВ, на здымках з месца падзей цяжка апазнаць аўтамабіль. Выжыць было немагчыма. На месцы здарэння загінуў кіроўца і ягоны 29-гадовы пасажыр.